Дачакаліся Бога з'яўлення, паспяшаліся на Іардане. Дай нам, Божа, лагоды, цярпення і Твой шчодры вадохрышча дар. Прыпыні мітусню навакола, хай агнічкі яна не задзьме, і малітву анёльскага хору шум і клопат людскі абміне. Па вадзіцу паспець хопіць часу, станем крышку вышэй над зямным і адчуем, душа як адразу напаўняецца Духам Святым. Явился еси днесь вселенний, и свет Твой, Господи, знаменася на нас. В разуме поющих Тя пришел еси и явился еси свет неприступный.